у тым, што вясною гэтыя палеткі будуць засеяны, няма ніякіх сумненняў. Размова аб тым, наколькі будуць вытрыманы аптымальныя тэрміны сяўбы і агратэхнічныя патрабаванні. Ад гэтага ў значнай ступені будзе залежыць сёлетні ўраджай. Ад гандлёвага прадпрыемства да сучаснага комплексу па рамонце сельскагаспадарчай тэхнікі неабходнасць такой пераарыентацыі на Гомель або аграсэрвісе тлумачыцца проста. Зараз у гаспадарках Гомельскай вобласці працуе каля 1000 энерганасычаных трактараў, прычым сярэдні тэрмін іх эксплуатацыі складае ўжо каля 8 гадоў. Калі раней асобныя дэталі аднаўлялі на розных прадпрыемствах, цяпер усе работы можна праводзіць у адным месцы. Спецыялісты прайшлі навучанне на фірмах-вытворцах і цяпер без праблем рамантуюць нават імпартныя рухавікі «Дятройц» і «Дойц». Задзейнічаны і мясцовы навуковы патэнцыял. Вучоны з тэхнічнага універсітэта, напрыклад, распрацавалі сістэму кантролю, аналагу якой пакуль няма нідзе. Діагностика методом вібрацыі і шуму. Значит, мы уже на стадии приближения к практическому применению данной системы и считаем, что эта система имеет место жить. Амаль 90% рамонтных работ зараз праводзіцца непасрэдна ў сельскагаспадарчых прадпрыемствах. Гэта як мінімум больш танна, але без спецыялізаваных арганізацый усё роўна не абысціся. Тым больш, што непасрэдна на Гомельшчыне тэхніку не толькі аднаўляюць. У рамках праграмы імпартазамяшчэння на тым жа Гомель агракамплекце імпартныя дэталі на глебаапрацоўчых агрэгатах пачалі замяняць на айчынныя, прычым без страты якасці. Урэшце, наперадзе адказны перыяд, які неабходна правесці без збояў. Канкрэтныя тэрміны пачатку веснавых палявых работ пакуль не агучваецца. А вось планы па падрыхтоўцы сельскагаспадарчай тэхнікі ўжо вызначаны. Да 1 сакавіка ўсе трактары і агрэгаты, якія будуць задзейнічаны на пасяўной, павінны быць поўнасцю гатовыя да работы. На сённяшні дзень гатоўнасць энерганасычаных трактараў складае порядку 85-87%. Пасівных почвообрабатывающих агрэгатаў порядку 75%. Поэтому остается у нас порядка 40-50 дней до выхода в поле. Я думаю, что я уверен, что данная техника вся будет отремонтирована и вся 100% уйдет в поле. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».